Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна сустракаемся ў нядзелю, але пачатак нашай сённяшняй праграмы трошкі нетрадыцыйны. Мы працягваем гутарку, якую распачалі роўна тыдзень таму. Мы размаўлялі пра нашу агульную гістарычную памяць, пра Брэсцкую крэпасць, пра яе помнікі і аб'екты. Інна Віктараўна, мы все добра ведаем, што гэтыя аб'екты і фільме любяць маляваць дзеці. І ў Брэсцкай крэпасці нават ёсць спецыяльны конкурс, у які могуць паўдзельнічаць усе жадаючыя, так, у тым ліку і гледачы Міністэрства дзяцінства. Раскажыце, вельмі цікава. Штогод 1 чэрвеня, Міжнародны дзень абароны дзяцей, у Брэсцкай крэпасці праводзіцца творчая акцыя «Малююць дзеці». Яе удзельнікамі можа стаць любы жадаючы ва ўзросце ад 9 да 17 гадоў. Але дзеці не проста прыходзяць і малююць, у іх ёсць заўсёды пэўная тэма. У гэтым, напрыклад, годзе яна была прысвечана 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, і яе тэма «Яснае неба над Брэстам». Кожны год тэма мяняецца, але нязменным застаецца тое, што дзеці заўсёды прыходзяць, каля 100 чалавек з'яўляюцца удзельнікамі. У самой крэпасці у форме пленэра яны малююць. Напрыклад, у гэтым годзе нават тыя, хто не можа пабываць самой крэпасці ў той дзень, яны могуць прыслаць сваю творчую работу. І называецца для іх тэма «Тут кожны камень помнік героям». Гэта таксама пра мемарыял. Іх у Беларусі больш за 40. Дарэчы, вось тая выстава, якая знаходзіцца ў нас у студыі, гэта менавіта конкурсныя малюнкі вось з гэтага праекта. Гэта маленькая частка малюнкаў. Вельмі маленькая. Вельмі маленькая, таму што прынялі ўдзел ужо ў гэтай акцыі больш за 1500 удзельнікаў. Уяўляеце? І пры гэтым яшчэ яны не проста малююць, яны яшчэ атрымліваюць узнагароды, прызы, іх ацэньвае прафесійнае журы. Па выніках акцыі ствараецца выстава дзіцячага малюнка, і яна кожны год у нас адкрываецца 21 верасня у Міжнародны дзень міру. Паважаныя сябры, я вам прапаную зрабіць сёння малюнак, прынамсі пачаць маляваць агульны малюнак ад Міністэрства дзяцінства, які будзе прысвечаны Брэсцкай крэпасці. Што будзем маляваць? Канешне. Молодцы. У нас ёсць для вас мальберт. Калі ласка, падыходзьце. Дзяўчаты, я прапаную намаляваць нам вечны агонь як сімвал памяці. Вы згодны са мной? Конечно, згодны. Давайте маляваць. Інна Віктараўна, скажыце, а дзе можна паглядзець вынік працы? Па выніках пленэру ствараецца і адкрываецца выстаўка дзіцячага малюнка. Акрамя таго, мы выдаём яшчэ і буклет, дзе прадстаўлены абсалютна ўсе работы, не толькі пераможцаў, але кожнага удзельніка. І на выставе таксама ўсе работы. Для некага гэта стане першай прыступкай да прафесійнай сваёй дзейнасці. Нехта стане сапраўдным мастаком. Але для кожнага з іх гэта таксама урок памяці. Кожны прапускае праз сваё сэрца тое, што ён разумее, тое, што ён хоча паказаць. І ў першую чаргу гэта не толькі аб'екты, як яны выглядаюць, а гэта тое, як захоўваецца памяць, як яны гэта разумеюць. Наколькі гэта важна нам ушаноўваць памяць тых, хто загінуў за наше мірнае неба сёння ў нас над галавой. Дарэчы, чаму менавіта вечны агонь вы выбралі маляваць? Таму што гэта сімвал памяці. Праўда, так. Гэта сімвал вечнай памяці. Вечны агонь, гэта, як мне падаецца, увогуле нейкае цэнтральнае месца. Канешне. Кожны, хто бывае ў крэпасці, абавязкова падыходзіць да яго для таго, каб ушанаваць памяць загінулых. Вечны агонь, ён не толькі так называецца, але і на самой справе ён ніколі не гасне. Так, мы ўжо дамалявалі наш эскіз. Прыгожа. Мы намалявалі сонненька. Яно абазначае мір. Таксама намалявалі кветкі, якія сімвалізуюць жывой мір. Ну і вечны агонь як сімвал вечнай памяці.
Дзякуй, сябры. Для мяне вельмі прыемна, што вы менавіта так адчулі гэтую тэму. Да, вечная памяць, вечны агонь. Дякую. Нам прыемна, што вам падабалася, як мы намалявалі. Аднак жа мы ведаем, што на тэрыторыі мемарыяльных комплексаў ёсць свае асабістыя правілы. Брэсцкая крэпасць вельмі прыгожае месца. Там вельмі добра гуляць. Але што нельга рабіць у крэпасці і ў іншых мемарыялах? Мы ўжо з вами зразумелі, што мемарыял – гэта месца асобае, месца памяці. І часцей за ўсё там пахаваны абаронцы, пахаваны воіны. Таму ні ў якім выпадку там нельга шумець, нельга бегаць, гуляць, тым больш у спартыўныя гульні, у той жа мяч, напрыклад. У мемарыяле трэба заўсёды разумець, з якой мэтай вы сюды прыйшлі. Для гульні, для адпачынку ёсць парк адпачынку. Праўда, а сюды прыходзяць для таго, каб падысці да вечнага агню і ўшанаваць памяць тых герояў, хто змагаўся за наша мірнае сёння. І, канешне, у мемарыяле нельга ездзіць на веласіпедзе, заходзіць у музей з марожаным, да, а паважаць памяць тых, хто там пахаваны. Я вам прапаную, сябры, замацаваць свае веды з дапамогай такой невялічкай гульні, тэсту. Магчыма, так прасцей будзе зразумець правілы паводзін у мемарыялах і нашым самым юным гледачам. Зараз прапаную дапамагчы герою зрабіць правільны выбар. Итак, першая сітуацыя. Наш герой прыязджае, возьмем так, у Брэсцкую крэпасць, і ў яго ёсць выбар: пакінуць ровар у спецыяльным месцы і хадзіць пешшу па Брэсцкай крэпасці, ці наадварот, ехаць на веласіпедзе, ці электрасамакаце, ці скейце, няважна, бо ён хоча паглядзець больш аб'ектаў. Што рабіць? Мы за першы варыянт. Я тоже лічу, што першы. Першы варыянт. Да, канешне, тым больш, што ёсць месца, дзе веласіпед можна аставіць, да? Але забаронена правіламі паводзінаў езда на веласіпедзе. Ёсць веласіпедныя дарожкі. Вось там гэта можна рабіць, але не на цэнтральнай плошчы, і дзе знаходзяцца аб'екты. Другая ситуация. Наш герой разом со своими одноклассниками ці сябрамі наведвае Брэсцкую крэпасць. Яны вельмі ўражаны тым, што яны бачаць, ім вельмі добра ў Брэсцкай крэпасці, вельмі цікава, але ж у іх ёсць выбар, як себе паводзіць гучна і весела, выражаць свае пачуцці ў Брэсцкай крэпасці, ці ўсё ж таки быць спакойнымі і з павагай ставіцца да таго ўсяго, што там адбываецца. Я лічу, што другі варыянт, таму што мемарыял Брэсцкая крэпасць героі — гэта месца, дзе ушаноўваюць памяць абаронцам Брэсцкай крэпасці. Трэба з павагай адносіцца да гэтага месца. Так. Правильно, тут ужо ўсё зразумелі. Всё сказалі, да, Нашы нашы міністры, дзельнікі. канешне. І, дарэчы, усе хлопчыкі усіх узростаў каля вечнага агню заўсёды здымаюць галаўныя ўборы. І трэцяя сітуацыя. Таксама наш герой прыйшоў у Брэсцкую крэпасць. Правёў там цэлы дзень. Хочацца паесці, і ёсць выбар пайсці там, можа быць, у нейкае кафэ спецыяльнае, вось, ці зрабіць пікнік у Брэсцкай крэпасці. Пайсці ў кафэ? Я тоже лічу, што пайсці А ў кафэ. пікнік, там прырода, там рэчка ёсць. Не. Там захараненне воінаў не трэба. Гэта неэтычна, непрыгожа. Так што За такія паводзіны можна нават і пакаранне на ўзроўні ўжо дзяржаўным атрымаць, таму што гэта забаронена законам. Акрамя таго, і таксама хачу запытацца, калі захочацца некаму зрабіць прыгожае фота, вельмі ці можна залезці на помнік, на руіны? Як вы думаеце, для таго, каб быў лепшы від? Не. Конечно, не. Канешне, нельга. Нельга astаўляць смецце, нельга кідаць у вечны агонь нават манеты. Гэта не тое месца. Нельга залазіць, вось, і бегаць па руінах. Акрамя таго, што гэта непавага да гэтага месца, на гэта яшчэ і небяспечна. То есть ёсць правілы паводзінаў у мемарыяле, і мне вельмі прыемна, што вы
разумееце. Ну, мы таксама заклікаем не толькі нашых юных гледачоў, але вядомая справа і дарослых, І дарослых. іх бацькоў звяртаць увагу на паводзіны і свае і сваіх дзяцей у Брэсцкай крэпасці, каб наведванне Брэсцкай крэпасці сапраўды было такім часам ушанавання памяці. Магчыма, для нас, жыхароў Брэста, здаецца, што мы заўсёды можам прыйсці туды, любы момант. Ну, ёсць яна, наша Брэсцкая крэпасць. Мы яе паважаем подзвіг, але вы, мабыць, не ведаеце, што людзі прыязджаюць сюды за тысячы кіламетраў. Яны рыхтуюцца некалькі гадоў для таго, каб прыехаць сюды ў гэтае месца. Таму яны з асаблівай павагай адносяцца і да таго, што яны там бачаць, і да падзей. І з такой жа павагай мы павінны адносіцца не толькі ў Брэсцкай крэпасці, але і ў другіх мемарыялах нашай Беларусі. Каля кожнага помніка, каля кожнага вечнага агню разумець, што гэта асобае месца і заўсёды схіліць галаву перад памяццю тых, хто змагаўся. Дзякую вам вялікі. У нас сёння такая вельмі змястоўная гутарка атрымалася. Дзякую вам, сябры. А зараз у нас міністэрства, у нас пасяджэнне, і нам трэба з вами прыняць рашэнне. Ну што, якія высновы зробім, сябры? Мемарыялы Беларусі – гэта асаблівае месца памяці героям нашай краіны. Мемарыял Брэсцкая крэпасць-герой – гэта сапраўдны гонар Беларусі. Гэта вечны агонь памяці подзвіга удзельнікаў вялікай айчыннай вайны. Так, я таксама згодная з вами, дзяўчата, і я лічу, што сябраваць і шанаваць месцы агульнай памяці могуць і дзеці, і юнакі з розных краін. Дзякуй, сябры. Інна Віктораўна, калі ласка, глядзіце, знаёмцеся з рашэннем нашых міністраў і чакаем ваш подпіс, калі вы згодны. Конечно, я згодна, і я удзячна вам, што вы запрасілі мяне на такое пасяджэнне. Дзякуй вам. Міністэрства дзяцінства ухваляе вашае рашэнне пячаткай, і цяпер яно будзе дзейнічаць у нашым міністэрстве дзяцінства. Я хочу запрасіць усіх нашых юных гледачоў наведваць мемарыяльны комплекс Брэсцкая крэпасць-герой, даведацца пра яе гісторыю. Ёй ужо больш за 180 гадоў. А нашым паважаным міністрам і ганароваму сябру я ад нас дару такія вось буклеты пра кожную экспазіцыю. Можаце даведацца і наведаць яе. Вялікі дзякуй, Інна Віктораўна. Дзякую вам. І вам усім дзякуй за удзел. На гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, а мы сустрэнемся, сябры, вельмі хутка на чытанцы. Дарагія сябры, мы сёння з вами многа гаварылі пра Брэсцкую крэпасць. І чытанка таксама будзе пра яе. Адзін з самых знакамітых вершаў на гэтую тэму напісаў наш беларускі паэт Пятрусь Броўка, а верш так і называецца «Крэпасць над Бугам». Ёсць крэпасці з мураў, граніту, са скалаў. Іх сцены байніцы абводнены кругам. А колькі іх знікла, было ж іх немала. Мацней я не знаю, як крэпасць над Бугам. Яе штурмавалі сурова, бясконца. Часамі крышыліся сцены глухія, але ж не знякалі яе абаронцы. Мацней ад граніту іх грудзі людскія. І крэпасць над Бугам ратунку не просіць. Героям няма адыходу, дарогі. Іх збойкі смяротнай няшмат засталося, што першымі клалі шляхі перамогі. Скажу і заўсёды таварышу другу: ніколі, ніколі табе не памерці, калі ты душою, як крэпасць над Богам, калі ты маленькую носіш у сэрцы. Вось такія цудоўныя пранікнёныя словы пра крэпасць над Бугам. Я вельмі спадзяюся на тое, што пра Брэсцкую крэпасць-героя вы даведаліся многа новага. Абавязкова наведайце Брэсцкую крэпасць у бліжэйшы час і падзяліцеся з намі ўражаннямі. На гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!